Рок-фестывалі мяркуюць распачаць на Абыхаўшчыне летні сезон года культуры. У гэтым раёне такі музычны фэст пройдзе ўпершыню. Прымаць яго будзе адна з аграсядзіб на беразе Чыгірынскага водасховішча. Арганізатары запрашаюць музыкантаў з усёй краіны, так што мясцовым рок-гуртам гэта павінна стаць стымулам для творчага росту, але, як адзначылі ў Абыхаўскім райвыканкаме, разам з сучасным мастацтвам тут развіваюць і старадаўнія рамёствы, ганчарства і ткацтва паясоў. Вельмі папулярным застаецца выраб саламяных павукоў, традыцыйных для Абыхаўшчыны абярэгаў. А вось стварэнне насценных дываноў, якімі раней нашы бабулі ўпрыгожвалі дамы, адзін з новых накірункаў дзейнасці мясцовай школы рамёстваў. У год культуры пашырылі ў Абыхаўскім раёне і конкурсную дзейнасць.